Залаты век Беларусі. Вялікія перспектывы і вялікія занядбанні. Трывожныя падзеі 1563 і наступнага 1564 года падарвалі здароўе віленскага ваяводы Мікалая Радзівіла-Чорнага. Ён адчуваў набліжэнне смерці і таму спяшаўся. Усё менш займаўся палітыкай, а ўвесь свой час прысвячаў таму, каб умацаваць евангельскую царкву ў краіне. За апошнія 12 гадоў ён зрабіў шмат, каб укараніць рэфармацыю ў вялікім княстве. Здавалася, можна было глядзець у будучыню спакойна, але трывога не пакідала князя Мікалая. Яго непакоілі весткі з вайны, адкрыта прапольская пазіцыя вялікага князя. У дадатак да ўсяго, у самім евангельска-рэфармаваным задзіночанні пачыналіся спрэчкі, якія сеялі нязгоду між братамі. У красавіку 1565 года князь Мікалай цяжка захварэў. 27 траўня ён паклікаў да сябе свайго старэйшага сына Мікалая Крыштафа і прасіў яго цвёрда трымацца евангельскай веры, клапаціцца пра зборы і прапаведнікаў. Пасля паклікаў пісара і пачаў дыктаваць тастамент. У сваёй апошняй волі віленскі ваявода зноў і зноў узгадываў пра патрэбы евангельскіх цэркваў. А на тот касцёл, где тело мое поховано будет, и на школу отписую все Библии накладом моей друкованной в Бересте. На наступны дзень Мікалай Радзівіл-Чорны, патрыёт-рэфарматар, некаранаваны кароль Літвы, лідар евангельскага руху ў Вялікім княстве літоўскім, памёр. Смерць Мікалая Чорнага выклікала непрыхаваную радасць ворагаў рэфармацыі ў нашай краіне, але справа жыцця віленскага ваяводы знайшла дастойных паслядоўнікаў. На чале рэфармацыйнага руху стаў ягоны брат, вялікі гетман літоўскі Мікалай Радзівіл-Руды. Андрэй Венгерскі, аўтар з адной з першых працаў па гісторыі рэфармацыі ва ўсходняй Еўропе «Славонія рэфармата», рэфармаванае славянства, так апісвае падзеі, звязаныя з прыняццём князем Мікалаем Радзівілам-Рудым кальвінскага веравызнання. Князь гэты, атрымаўшы 26 студзеня 1564 года слаўную перамогу над Масквою, паехаў у Чэнстахову з намерам споўніць прырачэнне, прынятае перад бітваю. Такога знакамітага госця манахі прынялі з вялікай радасцю і, жадаючы ўмацаваць яго ў каталіцкай веры, бо ён ужо хістаўся, намовілі нейкага селяніна, каб зрабіў выгляд апанаванага злым духам. Калі ж яны выганялі з яго д'ябла, каб паказаць, што яны сапраўдныя наступнікі апосталаў, князь зразумеў подступ і, паклікаўшы таго чалавека, даведаўся ад яго самога, што яго манахі падкупілі, каб ён рабіў выгляд апанаванага. З гэтай прычыны князь, вярнуўшыся ў Літву, выракся памылак рымскай царквы, перайшоў да царквы рэфармаваная і сыноў сваіх Мікалая Крыштафа загадаў выхоўваць у гэтым вучэнні. Ужо раней вялікі гетман літоўскі прыхільна ставіўся да рэфармацыі, падтрымліваў многія пачынанні свайго брата Мікалая Чорнага, але чамусьці доўга не акрэсліваў сваёй пазіцыі. Падзеі ў Чэнстахове сталі той кропляй, якая выклікала цвёрдае рашэнне Мікалая Рудога не быць цёплым, але стаць гарачым. І трэба адзначыць, што адбылося гэта вельмі своечасова. Смерць Мікалая Чорнага стала сур'ёзным выпрабаваннем для кальвіністаў Вялікага княства. Багаслоўскія спрэчкі разгарэліся ўнутры евангельска-рэфармаванага задзіночання з нечуванай сілай і прывялі да падзелу адзінага рэфармаванага збору на так званы большы збор, уласна кальвіністаў, верных навуцы Жана Кальвіна, і меншы збор, так званых арыянаў ці антытрынітарыяў, якія самі сябе называлі літоўскімі братамі. Асноўнай прычынай падзелу стала пытанне пра тройцу і хрышчэнне дзяцей. Літоўскія браты, падкрэсліваючы тое, што Ісус Христос быў на 100% чалавекам, пры гэтым нярэдка адмаўлялі яго роўнасць Богу Айцу, а таксама лічылі, што кожны чалавек павінен хрысціцца толькі дарослым, усведамляючы, што ён робіць. Гэтыя цверджанні выклікалі зацятыя спрэчкі, аднак так і не стварылі выразнай мяжы паміж большым зборам і меншым. І гэта дазваляе меркаваць, што вядомыя нам скрайныя выказванні аднаго ці другога боку гаварыліся хутчэй у запале дыскусіі, чым адлюстроўвалі паўсюдна прынятую багаслоўскую пазіцыю. Многія прыхільнікі літоўскіх братоў адначасова не парывалі з большым зборам, як, напрыклад, староста берасцейскі Ян Кішка, які быў найгалоўнейшым апекуном меншага збору ў Вялікім княстве. Тым не менш, спрэчкі і падзелы ўнутры рэфармацыйнага руху аслабілі пазіцыі рэфарматараў напярэдадні тых падзеяў, якія чакалі нашу дзяржаву. Вайна з Масквою, якая цягнулася ўжо шмат гадоў, востра паставіла перад Вялікім княствам даўняе пытанне пра унію, саюз з польскім каралеўствам. Ваенная машына маскоўскай дзяржавы, скіраваная на заваёву новых земляў, моцна пераўзыходзіла абарончыя магчымасці княства.
І нашай краіне выразна не ставала сваіх сілаў, каб супрацьстаяць усходняму агрэсару. У 1563 годзе пачаліся перамовы дэлегацыі Вялікага княства з прадстаўнікамі польскай кароны пра ўмовы аб'яднання дзяржаваў. Польскі бок, спасылаючыся на старыя акты часоў Ягайлы, настойваў на стварэнні адзінай дзяржавы, але беларускія паслы на чале з Мікалаем Радзівілам Чорным прынцыпова стаялі на пазіцыі захавання незалежнасці Вялікага княства. Спрэчкі цягнуліся не адзін год. Тым часам вайна працягвалася, знясільваючы краіну. Шляхта, на плячох якой ляжаў асноўны цяжар вайны, усё грамчэй патрабавала уніі, згаджаючыся на польскія ўмовы. Урэшце, у студзені 1569 года ў Любліне сабраўся супольны сойм Вялікага княства Літоўскага і Польскага каралеўства, каб разгледзець пытанне саюзу. Дэлегацыя княства зноў рашуча не пагадзілася з ідэяй уключэння сваёй краіны ў склад польскага каралеўства і ў знак пратэсту пакінула Люблін. Тады Жыгімонт Аўгуст, карыстаючыся сваёй уладай вялікага князя Літоўскага, далучыў да польскага каралеўства Падляшша, Валынь і Кіеўшчыну. Тым больш, што тамтэйшая шляхта была найбольш прыхільная уніі, спадзяючыся знайсці праз гэта абарону ад Масквы і ад татараў. Вільня была шакаваная такім ходам падзеяў, нават чуліся галасы пра вайну з Польшчай, але калі з заходнім суседам яшчэ можна было весці перамовы, то з Іванам Жахлівым размаўляць было няма пра што. Там, дзе прайшлі маскоўскія войскі, заставалася выпаленая зямля. Паслы княства зноў паехалі ў Люблін, каб адстойваць самастойнасць сваёй дзяржавы і дасягнуць нейкага кампрамісу. 1 ліпеня 1569 года быў абвешчаны акт стварэння Рэчы Паспалітай двух народаў, Федэрацыі польскага каралеўства і Вялікага княства Літоўскага, якая мела аднаго караля і адну знешнюю палітыку, але два войскі, два скарбы, фінансавыя сістэмы, два зборнікі законаў. Саюз кальвінскага Вялікага княства з пераважна каталіцкім польскім каралеўствам пачаў новую старонку ў гісторыі Беларусі, але ў той час мала хто мог прадбачыць, што будзе далей. На Люблінскім сойме амаль усе паслы Вялікага княства былі кальвіністамі ці лютэранамі, а сярод польскай дэлегацыі евангельскія хрысціяне складалі недзе чвэрць. Нягледзячы на гэта, многія ў Беларусі меркавалі, што прынцыповых зменаў ва ўнутранай палітыцы Рэчы Паспалітай двух народаў не прадбачыцца. Тым часам у Польшчы рэфармацыйны рух пайшоў на спад, і каталіцкая царква пачала паціху адваёўваць свае пазіцыі. На чале гэтай дзейнасці, званай контррэфармацыяй, сталі езуіты, манаскі ордэн, які меў сваёй мэтай усталяванне ўлады каталіцкай царквы на ўсім свеце. У 1569 годзе першыя езуіты прыехалі ў Вільню па запрашэнні віленскага біскупа Пратасевіча і ў наступным годзе адчынілі сваю школу. Евангельская цэрква Вялікага княства, у той час вельмі моцныя і пашыраючыя свае ўплывы, проста не заўважылі з'яўлення ў сталіцы свайго ў недалёкай будучыні найнебяспечнейшага ворага. Увага ўсіх была засяроджана вакол спрэчак паміж большым і меншым зборамі, і на гэта былі кінутыя інтэлектуальныя і матэрыяльныя сілы евангельскіх хрысціянаў. Аднак самыя дальнабачныя з лідараў рэфармацыі ў Вялікім княстве разумелі неабходнасць супольных дзеянняў прадстаўнікоў розных накірункаў рэфармацыйнага руху. У сакавіку 1570 года з ініцыятывы Мікалая Радзівіла Рудога ў Вільні была заключана дамова паміж лютэранамі і кальвіністамі, якая тычылася не столькі дагматычных пытанняў, колькі пытанняў супрацоўніцтва, кансультацыяў і ўзаемнай дапамогі. Прыклад Вялікага княства падзейнічаў, і праз некалькі месяцаў у Сандаміры было заключана падобнае пагадненне, якое ахоплівала евангельскіх хрысціянаў усёй Рэчы Паспалітай. У 1572 годзе памёр, не пакінуўшы нашчадка, Жыгімонт Аўгуст, апошні з дынастыі Ягайлавічаў. Паўстала пытанне, хто будзе наступным каралём і вялікім князем. Многія ў Рэчы Паспалітай схіляліся да кандыдатуры Генрыка Валуа, брата французскага караля Карла IX. Сярод беларускіх кальвіністаў гэта выклікала трывогу, бо акурат у той самы час уся Еўропа была шакаваная весткай пра ноч святога Баўтарамея. Калі ў Францыі было забіта каля 50 тысячаў гугенотаў, так у Францыі называлі кальвіністаў, толькі за тое, што яны не моляцца як католікі. Калі ў студзені 1573 года шляхта Рэчы Паспалітай сабралася ў Варшаве, каб акрэсліць умовы жыцця краіны падчас бескаралеўя, Мікалай Радзівіл Руды, падтрыманы Астафеем Валовічам і Паўлам Пацам, выступіў з ініцыятываю заканадаўча замацаваць рэлігійную талерантнасць, каб захаваць дзяржаву ад рэлігійных войнаў. У выніку галасавання быў прыняты акт Варшаўскай канфедэрацыі, адзін з пунктаў которага гаварыў: «А иж в Речи Посполитой есть розность немалая, стороны веры христианская, забегаючи тому,
Абыся з той прычыны межы людьми заисти якое шкодливое не вщело, которую по іншых королевствах ясны видим, обецуем то себе сполне за нас и за потомки наши на вечные часы покой между собою заховатые, а для розной веры и отмены в костелах крови не проливать, они секараты отсужением маетности, почтивостью, везением и выволанием, из верхности жадные, а не уряду до такового поступку жадным способом не помагать. Гэта быў першы ў свеце прававы акт, які дэкляраваў прынцыпы раўнапраўя паміж людзьмі розных веравызнанняў. Для Еўропы, ахопленай полымем рэлігійных войнаў, Варшаўская канфедэрацыя стала прыкладам, як укладаць справы свабоды сумлення. 5 месяцаў раней у Парыжы быў абвешчаны каралеўскі дэкрэт, які забараняў ва ўсёй Францыі усялякія сабранні, пропаведзі і служэнні евангельскіх хрысціянаў, пагражаючы за яўнае ці патаемнае вызнанне герэзіі смерцю. Аж да канца 16 стагоддзя французскія гугеноты ставілі Рэч Паспалітую ў прыклад сваім суайчыннікам. Увогуле, час першага бескаралеўя паказаў, на што здольны народ, у якім жывуць ідэі рэфармацыі. Уладу ў Вялікім княстве ўзяў на сябе сенат на чале з вялікім гетманам Радзівілам Рудым. Шляхта па ўсёй краіне пачала склікаць каптуры, канфедэрацыі на ўзроўні ваяводства, якія павінны былі захаваць цэласнасць дзяржавы і забяспечыць унутраны супакой на час бескаралеўя. Калі б хто парушаў парадак, рабаваў ці забіваў, будзем таго лічыць па-за законам, жыцця яго пазбавім, маёмасць яго спустошым. Пісалася ў адным з тагачасных універсалаў, пасланняў. На шляхах і ўздоўж межаў краіны з'явіліся ўзброеныя шляхецкія аддзелы. Да вялікага здзіўлення сваіх і чужых не было ніякага замяшання. За 1,5 гады адсутнасці манарха ў Вялікім княстве не пралілося ані кроплі крыві. Унутраны парадак у дзяржаве забяспечылі самі ліцвіны, выдатна здаючы іспыт на грамадзянскую спеласць. Між тым трэба было выбіраць караля. Кандыдатура Генрыка Валуа падабалася католікам, але не падабалася кальвіністам. Але і тыя, і другія хацелі заключыць з будучым каралём дамову аб уладзе. Так паўсталі знакамітыя генрыкаўскія артыкулы. Іх можна смела назваць канстытуцыйным актам Рэчы Паспалітай двух народаў, які акрэсліваў палітычны і грамадскі лад дзяржавы. Шляхта, сабраная каля Варшавы, мусіла зрабіць тое, што праз 2 стагоддзі рабілі айцы-заснавальнікі Злучаных Штатаў Амерыкі. Генрыкаўскія артыкулы вызначалі, што вольныя элекцыі, выбары караля і вялікага князя павінны праходзіць пры кожнай змене манарха. Пры гэтым нельга ім перашкаджаць або вызначаць наступніка пры жыцці папярэдняга караля. Далей пацвярджалася Варшаўская канфедэрацыя, гэта значыць свабода веравызнання, і забаранялася каралю без згоду сойму аб'яўляць вайну, склікаць паспалітае рушанне, а таксама прызначаць падаткі. Каралеўскі скарб павінен быў забяспечваць абарону межаў і ўтрыманне прафесійнага войска. Калі няма пільнай патрэбы, сойм павінен быў склікацца раз на 2 гады, не даўжэй, чым на 6 тыдняў. Са складу сойму выбіраліся 16 сенатараў, якія павінны быць пры каралі і вялікім князю як дарадцы. Акрамя таго, монарх не павінен нічога прадпрымаць у справе сужонства без рады і згоды сенатараў і не шукаць магчымасцяў для разводу. А калі б, Божа захавай штосьці супраць правам, вольнасцям, артыкулам і умовам, мы, гэта значыць кароль, учынілі або нечага не выканалі, тады грамадзяне двух народаў, ад паслушэнства і веры, якія нам належаць, свабодныя. Разам з генрыкаўскімі артыкуламі будучаму манарху паставілі таксама ўмовы датычныя свабоды веравызнання ў самой Францыі. Гэтыя ўмовы патрабавалі, каб Карл IX абвесціў паўсюдную амністыю для гугенотаў, прызнаў свабоду веравызнання, вярнуў нашчадкам кальвіністаў, забітых у ноч святога Баўтарамея, а таксама эмігрантам, маёмасць і годнасць, дазволіў свабодна праводзіць кальвінскія набажэнствы і зняў аблогу гугенотскіх крэпасцяў. Французскі пасол Жан де Манлюк прыняў ад імя будучага монарха гэтыя ўмовы, чым у значнай меры паспрыяў выбранню Генрыка Валуа каралём Рэчы Паспалітай. Адразу пасля выбараў пасольства Рэчы Паспалітай двух народаў накіравалася на берагі Сэны. Парыж з неахвотай пагадзіўся на ўмовы беларускіх і польскіх кальвіністаў. Была знятая аблога ля Рашэлі, гэтаму гораду і яшчэ 2 іншым было дазволена публічна праводзіць евангельскія служэнні, а прыватныя набажэнствы дазваляліся па ўсёй краіне. Прыезд пасольства выратаваў ад знішчэння гугенотскі горад Сансеру, у якім на момант зняцця аблогі засталася толькі 1 бочка пораху. Рэлігійная вайна ў Францыі была спыненая на добрых некалькі гадоў. Беларускія і польскія кальвіністы супольнымі намаганнямі прымусілі французскага караля даць свабоду сваім братам па веры. Наколькі прыклад Рэчы Паспалітай заахвочваў Францыю да талерантнасці, настолькі прыклад Францыі быў для паслоў Рэчы Паспалітай
яшчэ адным пацверджаннем слушнасці сваёй паставы. Яны праязджалі праз спаленыя вёскі і зруйнаваныя мястэчкі, бачылі голад і знішчэнне на ўсім сваім шляху. Таму з тым большай настойлівасцю патрабавалі ад Генрыка Валуа прысягнуць згодна з генрыкаўскімі артыкуламі пра захаванне свабоды веры, сумлення і слова. Калі падчас урачыстай імшы ў Нотр-Дам, будучы кароль Рэчы Паспалітай паспрабаваў абмінуць гэтыя параграфы артыкулаў, адзін з паслоў, Ян Збароўскі, на вачах усяго каралеўскага двара сказаў: «Si non iurabis, non regnabis». «Не прысягнеш, не будзеш каралём». Прыйшлося Генрыку Валуа пацвердзіць артыкулы Варшаўскай канфедэрацыі. Падчас каранацыі ў Кракаве 20 лютага 1575 года сцэна ў Нотр-Дам паўтарылася. Зноў Валуа паспрабаваў абмінуць невыгодныя словы пра свабоду веравызнання. Тады Ян Ферлей, маршалак кароны, і Мікалай Радзівіл-Руды, вялікі гетман літоўскі, не дазволілі працягваць каранацыю, пакуль усе пункты прысягі не будуць названыя, у тым ліку абавязательства не пераследаваць нікога за веру. Французскі каралевіч саступіў і стаў каралём і вялікім князем Генрыкам I, а артыкулы Варшаўскай канфедэрацыі набылі сілу закону. Праўда, караляванне новага монарха доўжылася ўсяго 4 месяцы. Даведаўшыся пра смерць свайго брата Карла IX, Генрык Валуа ў чэрвені 1575 года ўцёк з Кракава, каб стаць французскім каралём Генрыкам III. А для Рэчы Паспалітай двух народаў зноў пачалося бескаралеўе. У наступным годзе прайшлі новыя выбары, і каралём стаў семігародскі гаспадар Стэфан Баторы. Новы манарх адразу заявіў, што ён пануе над народам, а не над сумленнямі, і без аніякіх хітрыкаў падпісаў генрыкаўскія артыкулы. Многія гісторыкі называлі гэтага караля адпаведным чалавекам, які паказаў, што Рэч Паспалітая двух народаў, дзяржава, якая абмежавала сваіх манархаў законам, дала ім уладу на падставе дамовы, не толькі не апынулася ў хаосе і анархіі, але наадварот, жыла, развівалася і перамагала ў войнах. Заходняя Еўропа прыглядалася да дэмакратычных механізмаў улады ў Рэчы Паспалітай, шукаючы для сябе прыклады дзяржаўнага будаўніцтва. Стэфан Баторы, таленавіты военачальнік і мудры палітык, шмат зрабіў для ўмацавання Рэчы Паспалітай, перадусім у военна-палітычнай сферы, і перш за ўсё яго дзейнасць была скіраваная на справы Вялікага княства. У 1579 годзе войскі Вялікага князя Літоўскага вызвалілі Полацак і ўсю паўночна-ўсходнюю Беларусь ад маскоўцаў. А ў 1582 годзе было падпісанае перамір'е з Масквою, якое скончыла Лівонскую вайну, крывавую вайну, што паставіла пад пагрозу незалежнасць Вялікага княства. Стэфан Баторы меў таксама вялікае жаданне пашырыць адукацыю ў краіне. Аднак у караля і вялікага князя была адна ілюзія. Яму здавалася, што найлепш паспрыяюць развіццю краіны езуіцкія школы, у якіх ён бачыў апірышча ладу і парадку. На жаль, практыка паказала, што менавіта з гэтых школаў у хуткім часе выйшлі найвялікшыя крыкуны, якія пад прыкрыццём абароны свабодаў і шляхецкай залатой вольнасці нішчылі ўсякі парадак і супакой краіны. Як бы там ні было, але кароль Стэфан надаў віленскай езуіцкай школе статус акадэміі і адкрыў калегіумы ў Полацку і горадні. Маючы такога апекуна, езуіты з вялікай руплівасцю ўзяліся за справу пашырэння каталіцтва ў Вялікім княстве. Перш за ўсё яны скіравалі сваю увагу на палітычную эліту краіны, спрабуючы перацягнуць яе на свой бок, і адразу дасягнулі гучнага поспеху. Мікалай Крыштаф Радзівіл, званы сіродкам, сын Мікалая Радзівіла Чорнага, падчас сваёй вучобы ў Нямецчыне і Італіі сур'ёзна захварэў. І, шукаючы паратунку, выракся веры свайго бацькі, перайшоўшы ў каталіцтва. Стан здароўя маладога магната палепшыўся, і Мікалай Крыштаф, вярнуўшыся на радзіму, схіліў перайсці з кальвінізму на каталіцтва сваіх родных. Каталіцкая царква на Беларусі трыумфавала, бачачы, як сын апостала рэфармацыі нішчыць справу свайго бацькі, закрываючы ў сваіх уладаннях цэрквы, друкарні, палячы Бібліі. Аднак у хуткім часе хвароба вярнулася, і малады чалавек амаль цалкам страціў слых. Жадаючы замаліць свае грахі, Мікалай Крыштаф паехаў у святую зямлю ў Іерусалім, але гэта не дапамагло. Засноваў езуіцкія калегіумы, але здароўе станавілася ўсё горшым. З-за хваробы бацькі з 9 ягоных дзяцей 3 памерлі ў дзяцінстве, а яшчэ 4 сыноў памерлі, не пакінуўшы нашчадка. Не дзіва, што хутка галасы, што славілі мудрае рашэнне Мікалая Крыштафа, сціхлі, а спробы схіліць да каталіцкай веры іншых магнатаў княства не мелі вялікага поспеху. Тым не менш, езуіты не здаліся, а пачалі рэалізоўваць больш доўгатэрміновую праграму. Школы, адкрытыя пры кальвінскіх зборах, яшчэ за жыцця Мікалая Радзівіла Чорнага далі адукацыю сотням маладых людзей.
Каб працягваць вучобу, яны павінны былі ехаць за мяжу, бо ў вялікім княстве не было свайго універсітэту, а зрабіць гэта маглі далёка не ўсе. Бачачы патрэбу краіны ў вышэйшай навучальнай установе, езуіты пачалі захады, каб адкрыць у Вільні акадэмію, што і адбылося ў 1579 годзе. У Віленскую акадэмію прымаліся на вучобу не толькі католікі, але таксама кальвіністы, лютаране, праваслаўныя, і гэта адкрыла перад езуітамі вялікую прастору для распаўсюджвання рымскай веры. Калі праз некалькі гадоў евангельскія хрысціяне ўсвядомілі, што значыць універсітэт у сваёй краіне, і пачалі рабіць захады па арганізацыі кальвінскай акадэміі ў Вільні, былі ўжо іншы час і іншая ўлада. Вялікае княства так і не атрымала свайго кальвінскага універсітэту. Падтрымка з боку караля надавала езуітам адвагі ў іх змаганні з рэфармацыяй, але адкрыта супрацьстаяць евангельскаму хрысціянству ў іх не было сілы. Асноўная заканадаўчая і выканаўчая ўлада была ў руках кальвіністаў, вялікага гетмана Мікалая Радзівіла-Рудога і канцлера Астафея Валовіча. Краіна жыла прынцыпамі рэфармацыі, і гэта было відочна на кожным кроку. Шляхта не саромеецца трымаць шынкі, займацца гандлем, ліхвярствам і іншымі нізкімі справамі, толькі б яны служылі абагачэнню і прыносілі прыбытак, пісаў Андрэй Волан, каленскі прапаведнік, аўтар шматлікіх трактатаў на грамадска-палітычныя тэмы. Да нашых дзён дайшлі запіскі Фёдара Еўлашоўскага, дробнага шляхціча з ляхавічаў, у якіх ён распавядае пра сваё жыццё і пра жыццё княства ў другой палове 16 стагоддзя. У 1566 годзе 20гадовы Еўлашоўскі прыехаў у Вільню і дзеля цікавасці зайшоў у кальвінскі збор. Акурат тады прапаведавалі міністры учоныя Вендрагоўскі і Касцінецкі. І малады чалавек, атрымаўшы ад гэтай пропаведзі вялікую ўцеху, прымае кальвінскае веравызнанне. Евангельскае вучэнне аб волі Божай для кожнага чалавека, прапаведаванае кальвінскімі міністрамі, скіроўвала чалавека на тое, каб ён рэалізоўваў сваё прызначэнне ў грамадскім жыцці, бізнесе, сваёй прафесіі, абвяшчала прынцыпы працавітасці, добрасумленнасці, ашчаднасці, прадпрымальнасці. Фёдор Еўлашоўскі сур'ёзна прыняў слова Божае і пачаў жыць згодна з гэтым. Неўзабаве, дзякуючы сваёй працавітасці і стараннасці, ён назапасіў немалое багацце. І пачынаючы з сярэдзіны 70-х гадоў 16 стагоддзя, як бачна з дакумента, пазычаў вялікія сумы, па некалькі тысяч коп літоўскіх грошаў гатоўкаю некаторым магнатам. У той час за 2 капы можна было набыць каня, а 60 коп каштаваў каменны дом у цэнтры Менску. Капа раўнялася 60 грошам. Пытанні эканомікі цікавілі і палітыкаў, і паэтаў. Менскі ваявода Ян Абрамовіч, адзін з лідараў рэфармацыйнага руху ў княстве, напісаў кнігу «Погляды Літвіна на танную куплю і даражэйшы продаж збожжа», у якой тлумачыў неабходнасць свабоды гандлю ў дзяржаве. Яго сучаснік, філёсаф і паэт Язэп Даманеўскі ў сваіх творах паказваў працу, актыўную жыццёвую пазіцыю як крыніцу шчасця чалавека, а гультайства і бяздзейнасць як прычыну нешчаслівага жыцця, абгрунтоўваючы гэта прыкладамі з Бібліі. Даманеўскі сцвярджаў, што праца павінна быць прадукцыйная і грамадска-карысная і што яна не можа зневажаць шляхецкай годнасці. Як прыклад таго, што надае гонар працаўніку, паэт паказваў рамяство, гандаль і сельскую гаспадарку. Такая пазіцыя грамадства не магла не спрыяць хуткаму развіццю эканомікі краіны. Не меншы ўздым перажывала і юрыдычная думка вялікага княства. Прынцыпы свабоды асобы, свабоды слова і сумлення адлюстроўваюць юрыдычныя дакументы таго часу, публіцыстыка і багаслоўскія трактаты. Ужо ўзгаданы Андрэй Волан у сваім творы «Палітычнай або грамадзянскай свабодзе» пісаў: «Ніхто з разумных людзей не сумнеецца ў тым, што свабода больш за ўсё адпавядае чалавечай прыродзе. І ніхто такім чынам не нараджаецца рабом. Першы і галоўны крытэр нашай свабоды заключаюцца ў тым, каб нашае жыццё было свабоднае ад усякага замаху на яго і несправядлівасці. Далей, каб нашыя маёмасці багацці не ставаліся ахвяру якога рабавання ці гвалту». Тут будзе дарэчы ўзгадаць канцлера вялікага княства Астафея Валовіча, паплечніка Мікалая Радзівіла-Чорнага, правядзенне зямельнай рэформы, арганізатара і працы і рэдактара 2 і 3 статутаў вялікага княства літоўскага. Гэтыя зборнікі законаў з'яўляюцца сапраўднымі шэдэўрамі беларускай юрыдычнай думкі. Статут 1588 года лічыцца найлепшым і найдасканалейшым юрыдычным кодэксам у Еўропе 16 стагоддзя. Нават праз 2 стагоддзі пасля прыняцця ён па-ранейшаму ўважаўся за найвыдатнейшы еўрапейскі збор законаў. Пасля захопу Беларусі расійскай імперыі яшчэ амаль 50 гадоў наша краіна жыла паводле статуту 1588 году, а не паводле расійскага заканадаўства.
Статут абвяшчаў ідэю праўнай дзяржавы, у якой єстесмо невольнікамі прав для того, абысь мы вольнасці ўжываты маглі. Замацоўваў падзел судовай і выканаўчай улады, ліквідаваў судовыя прывілеі магнатаў, сцвярджаў прынцыпы свабоды сумлення і роўнасць усіх перад законам. Акрамя таго, статут замацоўваў тагачасную беларускую мову ў якасці дзяржаўнай, ды і сам быў напісаны па-беларуску, каб кожны жыхар Вялікага княства мог ведаць свае правы. Астафей Валовіч, будучы глыбока веруючым чалавекам, на працягу свайго жыцця засноўваў цэркві, шпіталі, школы, актыўна ўдзельнічаў у жыцці евангельска-рэфармаванага задзіночання ў Вялікім княстве. На сваёй смяротнай пасцелі ў горадні канцлер запаведаў пахаваць сябе ў мураваным склепе пад кальвінскім зборам у Сідры, Гарадзенскі павет, без усялякіх цырымоніяў, «Гды там не на войну адхожу. А во всіх імениях моих невольник, а не жадным дыдэчным правам зневолены чалавек, хаця бы вязнем і должником зостал, маюць вольна служыты і прочыты». Недзе каля 1580 года Васіль Цяпінскі, муж пляменніцы Астафея Валовіча, князёўны Соф'і Жыжэмскай, сябра і паплечнік Сымона Буднага, выдаў пераклад Евангеліяў на беларускую мову, кажучы: «Рады паказаць мою веру, якую маю, асабліва народу свайму». Друкуючы беларускі пераклад Евангеліяў, асветнік і рэфарматар спадзяваўся ўзняць хрысціянскую духоўнасць у грамадстве, не толькі для лепшай іх веры, але таксама для лепшага разумення і ў дадатак для іх саміх навучання. Гаворачы пра неабходнасць вывучэння Слова Божага, Васіль Цяпінскі звяртаў асаблівую ўвагу на развіццё і ўдасканаленне школьнай справы, выступаў як гарачы патрыёт сваёй краіны, заклікаючы не занядбоўваць родную мову, асабліва ў пропаведзі Слова Божага. Калі глядзець на 70-80-е гады 16 стагоддзя, можна сказаць, што Вялікае княства дыхала рэфармацыяй. Нават праваслаўная царква не магла пазбегнуць гэтага ўплыву. У гэты час у беларускіх гарадах пачалі актыўна дзейнічаць брацтвы, якія аб'ядноўвалі месцічаў, шляхту і некаторых святароў. Братчыкі перш за ўсё імкнуліся рэфармаваць праваслаўную царкву, спрабуючы надаць служэнню духавенству евангельскія прынцыпы, увесці ў царкоўнае жыццё пэўныя элементы рэфармацыі. Берасцейскі біскуп Пацей з абурэннем пісаў: «Яко ж цяперашніх часов есть их немало, не толькі межы геретыкамі, але і межы праваслаўнікамі нашымі, которые зле пісьма разумеючы, іначе их выкладают, а мало не заодно с геретыкамі и зрияны держат. Смотришь одно, кто то чинит, кто таковы новины спросные рассевает. Певно, не стан духовный, але люд посполитый, простый ремесник, который, покинувший ремесло, свою дратву, ножницы и шило, и прилащивший себе врат пастырский, письмом Божьим ширмуют, ницуют, выворачивают и до свои блюзнерские их фальшивые потравы обрачают». Спробы праваслаўнай іерархіі абмежаваць дзейнасць братству, якія ўсё мацней патрабавалі паправы маральнага жыцця духавенства і вучэння, якое бы апіралася на Слова Божие, не давалі станоўчых вынікаў. У краіне рэфармацыі цяжка супрацьстаяць патрабаванням рэформы. У снежні 1586 году ў горадні раптоўна памёр кароль Рэчы Паспалітай двух народаў Стэфан Баторый. Краіна чарговы раз стала перад пытаннем: хто будзе каралём? Кальвіністы Вялікага княства, пільна гледзячы, каб падчас бескаралеўя не быў занядбаны і пакрыўджаны народ наш і ўсё Вялікае княства літоўскае, таксама мелі надзею замацаваць яшчэ больш свае правы і дзякуючы гэтаму аслабіць уплыў езуітаў. Полацкі ваявода Мікалай Манві Дарагастайскі, не чакаючы выбараў караля, загадаў, каб у Полацку ніводнага езуіта не было. Крыштаф Радзівіл Пярун, сын Мікалая Рудога, князь Александр Пронскі, Ян Абрамовіч, Ян Глябовіч і іншыя магнаты кальвіністы пачалі актыўна супрацьдзейнічаць езуітам па ўсёй краіне. Здавалася, што пройдзе яшчэ трохі часу і ўжо нішто не зможа пагражаць рэфармацыі ў Вялікім княстве. Але выбары караля ў 1586 годзе выявілі яшчэ адно трагічнае занядбанне беларускіх рэфарматараў. Прыхільнікі рэфармацыі ў Вялікім княстве аднадушна выступалі ў абарону незалежнасці сваёй краіны, і тут не было істотна, хто быў кальвіністам, хто лютэранінам, хто арыянінам. Але ў іншых палітычных пытаннях евангельскія хрысціяне не мелі супольнай платформы, і таму кожны вёў палітыку, як хацеў і як разумеў. Таму падчас элекцыі 1587 году беларуская шляхта, пераважна кальвінская, галасавала за шведскага каралевіча Жыгімонта, выхаванца езуітаў, католіка з католікаў. Контррэфармацыя. У 1587 годзе вялікім князем літоўскім і каралём польскім быў абраны Жыгімонт Ваза, сын шведскага караля Яна III Вазы і Кацярыны з Ягайлавічаў, сястры Жыгімонта Августа. Кароль Стэфан быў добры для жаўнераў, а гэты будзе добры для ксяндзоў, сказаў свайму атачэнню папскі нунцый, даведаўшыся аб выніках выбараў.
і ён ведаў, што гаварыў. Кароль Жыгемонт Ваза на працягу ўсяго свайго доўгага панавання ні на крок не адступаўся ад прагнення зрабіць каталіцтва адзіным веравызнаннем не толькі ў Рэчы Паспалітай, але і за яе межамі. Гэтаму была падпарадкавана ўся ўнутраная і знешняя палітыка дзяржавы, а ўсё астатняе не мела аніякага значэння ў вачах манарха. Новы кароль, як нічым на свеце, брыдзіўся талерантнасцю, якая была тады нормай у Рэчы Паспалітай двух народаў, сведчыць адзін з яго сучаснікаў. І калі б ад яго толькі залежала, не было б у гэтым каралеўстве аніводнага схізматыка, Кальвіна ці Лютара. Але пры ўсім сваім ваяўнічым каталіцызме Жыгемонт Ваза падчас каранацыі быў вымушаны падпісаць генрыкаўскія артыкулы, якія абмяжоўвалі ўладу манарха і гарантавалі свабоду веравызнання. Рэфармацыя ў нашай краіне была вельмі моцнай, і аднаго жадання караля, каб яе знішчыць, было замала. Хоць у польскім каралеўстве каталіцкая царква ўжо адваявала свае пазіцыі, страчаныя ў сярэдзіне стагоддзя, у сенаце Вялікага княства па-ранейшаму падаўляючую большасць складалі кальвіністы і лютарані, і іх голас не дазволіў Жыгемонту Вазе адкінуць артыкул аб талерантнасці. Статут Вялікага княства літоўскага падрыхтаваны перадусім евангельскімі хрысціянамі ў адным са сваіх артыкулаў слова ў слова паўтараў тэкст Варшаўскай канфедэрацыі. Хрысціяне Вялікага княства нейкі час цешылі сябе надзеяй, што кароль, народжаны ў лютаранскай Швецыі, прынамсі не будзе перашкаджаць рэфармацыйнаму руху. Рэальнасць вельмі хутка паказала марнасць падобных спадзяванняў. Жыгемонт Ваза атачыў сябе езуітамі, якіх ведаў яшчэ са Стакгольму, дзе члены гэтага ордэну былі яго настаўнікамі і выхавацелямі, і адкрыта заявіў, што дзяржаўныя пасады ён будзе даваць толькі католікам. Не мае значэння адукацыі, здольнасці, розум, важна толькі падзяляць праграму караля, ачысціць Рэч Паспалітую ад усяго некаталіцкага. На дзяржаўным узроўні была аб'яўлена вайна рэфармацыі. Аднак прагненні Жыгемонта Вазы так і засталіся прагненнямі, калі б яго ідэі былі толькі ягонымі ідэямі. На самой справе кароль Рэчы Паспалітай не быў аўтарам сваёй палітыкі. Сапраўднымі аўтарамі, а таксама выканаўцамі палітыкі контррэфармацыі ў Рэчы Паспалітай былі езуіты. Іх нястомная, прадуманая праца дала каталіцкай царкве ў Вялікім княстве шмат новых вернікаў. Вось як апісвае іх дзейнасць аўтар грунтоўнай працы ідзеі кальвінскіх цэркваў у Літве Лукашевіч. Езуіты выступалі з амбонаў супраць Лютара, Кальвіна, Цвінглі, Арыя і іх паслядоўнікаў, выклікалі дысідэнтаў, так называлі тады католікі евангельскіх хрысціянаў, на дыспуты, прамаўлялі да народу на рынках, імкнуліся здабыць магнатаў для каталіцкай царквы, не прапускалі ніводнага спосабу, каб аслабіць або зганьбіць іншаверцаў, нацкоўвалі на іх натоўпу і руйнавалі ім зборы, не аглядаючыся на літоўскі статут, які знішчэнне святыняў усялякіх хрысціянскіх вызнанняў строга караў. У Вільні друкар Даніэль з Ленчыцы, Кальвін, не пераставаў выдаваць творы свайго вызнання. Каб гэтаму перашкодзіць, езуіты намовілі слугу ягонага, каб той скраў шрыфты, і калі ён зрабіў гэта, езуіты злачынцу ў сваім калегіуме хавалі і выдаць пацярпеламу не хацелі. Не было ў Літве закутка, дзе б яны не мелі сваіх місіяў, асабліва пашыраючы сваё апостальства на Жамойць, Белую Русь і Наваградак. Па маёнтках, касцёлах, падчас фэстаў, кірмашоў, пахаванняў усюды і заўсёды соваліся езуіты, робячы прыхільнікаў каталіцкай царкве і трапляючы праз вочы да сэрца народу, арганізоўваючы сцэнічныя відовішчы, кананізацыі святых і гэтак далей. Усё гэта было прадумана, каб падабалася натоўпу, а таксама каб прынізіць дысідэнтаў, абрады, служыцеляў якіх не забывалі езуіты высмейваць і ганьбіць разнастайнымі спосабамі у сваіх палемічных творах супраць тых скіраваных, заўсёды пераходзячы на асобы. Пра найцнатлівейшых, найадукаванейшых з-паміж дысідэнтаў пускалі ў такі спосаб розныя плёткі. Так, напрыклад, Волана, які паўстрыманасцю сваё жыццё аж да 90 гадоў працягнуў, назвалі п'яніцам. Пра Судровія, які ў ведах быў роўны найадукаванейшым езуітам, прыдумалі байку, што да сталага веку быў катам у Львове, што срэбны талер украў і гэтак далей. Пастановы дысідэнцкіх сынодаў высмейвалі, што на іх гаворка ідзе пра авёс, дровы, куры і іншае патрэбнае для міністраў, як быццам духавенства каталіцкага вызнання на сваіх сходах ніколі не гавораць пра дзесяціны і грошы. Па праўдзе, дысідэнты адкідвалі гэтыя недарэчныя закіды, але езуіты 1000 разоў паваленыя 1000 разоў тое самае паўтаралі. І нарэшце пераканалі ў гэтым народ, які пачаў пагарджаць дысідэнцкім духавенствам, шануючы іх менш, чым п'яніцаў і жабракоў. Да таго ж езуіты усялякімі спосабамі прыцягвалі ў сваю акадэмію сыноў дысідэнтаў і з-паміж сваіх 700 вучняў мелі іх нямала, працуючы больш над іх перацягваннем у каталіцкую царкву, чым над паглыбленнем іх ведаў ці выхаваннем іх справядлівымі людзьмі і добрымі грамадзянамі.
У 1589 годзе кароль Генрых IV выгнаў з Францыі езуітаў, як дэмаралізатараў моладзі, разбуральнікаў грамадскага парадку, ворагаў караля і дзяржавы. У Рэчы Паспалітай у гэты самы час езуіты былі падтрымліваныя ўсёй моцай каралеўскага аўтарытэту. Кароль спрыяў езуітам як толькі мог, і было відавочна, што дасягнуць у дзяржаве нейкіх высокіх пасадаў можна было толькі па іх пратэкцыі. Душы людзей тады пачалі дзіўна змяняцца, і то ў спосаб адпавядаючы жаданням асобы, якая мела права даваць староствы, ваяводствы, месцы ў сенаце. Магнаты, шляхта, частка месцічаў адзін за другім пачалі здраджваць рэфармацыі і далучацца да каталіцкай царквы, ці то прагнучы атрымаць пасаду, ці боючыся пераследаванняў. Назіраючы ўсё гэта, ангельскі пасол Томас Ро згорача адзначаў, што, як сведчыць прыклад Рэчы Паспалітай, фанабэрыя і хцівасць шмат могуць у свеце. Бачачы такія поспехі каталіцкай царквы ў змаганні за рэфармацыі, а з другога боку, не могучы самі даць рады з евангельскімі хрысціянамі, якія не па адной, але вялікімі грамадамі стада Хрыстова ўрываючы да свае зборы плюгавыя заганяюць, некаторыя іерархі праваслаўнай царквы ў Беларусі і ўкраіне звярнуліся да папы рымскага з просьбай аб заключэнні уніі паміж праваслаўнай і каталіцкай цэрквамі ў Рэчы Паспалітай. Прычыны такога кроку вельмі ясна выкладзеныя ў праграмным дакуменце уніі. Грамаце ад 2 снежня 1594 года. А найболее таму, што ў цяперашнія няшчасныя часы сярод людзей памножылася нямала размаітых ерасяў, шмат хто, адступаючы ад хрысціянскай праваслаўнай веры, бяжыць ад нашага закону і Божай царквы, выракаецца сапраўдныя хвалы Бога адзінага ў Тройцы. Папа рымскі Клімент VIII з радасцю ўспрыняў выступленне праваслаўнай царквы Вялікага княства супраць супольнага ворага рэфармацыйнага руху. І ў 1596 годзе ў Берасці была заключаная унія паміж праваслаўнай і каталіцкай цэрквамі. Заключэнне Берасцейскай уніі стала яшчэ адным поспехам контррэфармацыі ў Вялікім княстве. З вялікай хуткасцю краіна, як і 50 гадоў таму, мяняла сваё аблічча. Магнаты, уплывовыя і руплівыя вызнаўцы евангельскай веры паміралі адзін за другім, саступаючы свае месцы ў сенаце католікам, выхаванцам езуітаў, якім жа Гемонт Ваза даваў найвышэйшыя пасады ў дзяржаве. Канец 16-га, пачатак 17-га стагоддзя ў гэты час змены пакалення ў Вялікім княстве. Адыходзіла ў вечнасць пакалення рэфармацыі. Людзі, якія прынялі Слова Божае ў сваё жыццё, жылі гэтым словам і змянялі краіну, закладаючы падваліны Божага дабраславенства для сваёй бацькаўшчыны. Іх дзеці не пайшлі па слядам за бацькамі, зрабілі іншы выбар. Калі паглядзець біяграфіі розных дзяржаўных дзеячоў Вялікага княства таго часу, кідаецца ў вочы, што амаль усе яны былі кальвіністамі ці лютэранамі. Вучыліся ў рэфармацкіх школах, ва ўніверсітэтах Каралеўца, Віттэнберга, Ляйпціга, але пачынаючы з 90-х гадоў 16-га стагоддзя, у іх жыцці адбыліся рэзкія змены светапогляду, і мы ўжо бачым іх альбо католікамі, альбо уніятамі. Чаму гэта адбылося? Чаму рэфармацыя так хутка і паўсюдна ахапіўшая Вялікае княства пачала імкліва губляць пазіцыі? Можна выказваць розныя меркаванні, але нават не праводзячы спецыяльных даследаванняў, магчыма назваць асноўныя прычыны падобнай сітуацыі. Па-першае, войны з маскоўскай дзяржавай аслабілі Вялікае княства і прымусілі шукаць больш цеснага саюзу з польскім каралеўствам, адкрываючыся такім чынам на ўсялякія ўплывы свайго саюзніка. Перамога контррэфармацыі ў Польшчы прадвызначыла падобныя працэсы і ў Вялікім княстве. Другой не менш важнай прычынай адступлення рэфармацыі была несалідарнасць рэфарматараў. Багаслоўскія канфлікты раздзялялі евангельскіх хрысціянаў, якія часта лічылі важнейшым давесці, што іншыя рэфарматары памыляюцца, чым у адзінстве выступаць супраць агульнага праціўніка. Акрамя таго, у грамадскіх і палітычных пытаннях евангельскія хрысціяне, у адрозненні ад іхніх братоў па веры ў іншых краінах Еўропы, не выступалі адзіным фронтам і таму часта не маглі абараніць свае правы або дамагчыся выгаднага для сябе рашэння ці развіцця падзеяў. Такая нязгода між прыхільнікамі рэфармацыі кантраставала з багаслоўскім і арганізацыйным адзінствам, якое дэманстравала каталіцкая царква і якое імпанавала шляхце. Яшчэ адной прычынай перамогі контррэфармацыі ў Вялікім княстве стала малая ўвага, якую апошнія дзесяцігоддзі 16-га стагоддзя рэфарматары надавалі сваім служыцелям. Адукаваныя, сусветна вядомыя міністры, такія як Волан, Судроўскі, Ласіцкі, не пакінулі пасля сябе настолькі ж адукаваных і руплівых настаўнікаў. Езуіцкая прапаганда выстаўляла евангельскіх служыцеляў нікчэмнымі людзьмі, а самім рэфарматарам не хапіла мудрасці сур'ёзна заінвеставаць у тое, каб падняць статус міністраў свайго вызнання ў грамадстве. У выніку на пачатку 17-га стагоддзя рэфармацыйны рух адчуваў велізарную нястачу служыцеляў. І дзясяткі збораў былі зачыненыя з-за банальнай адсутнасці пастара.
Вернікі, не маючы духоўнай апекі з боку сваіх міністраў, лёгка знаходзілі яе з боку каталіцкіх святароў і прымалі вучэнні і практыкі каталіцкай царквы. Вялікае княства ўсё больш адыходзіла ад біблійных прынцыпаў, і гэта выяўлялася на ўсіх узроўнях грамадскага жыцця. Пераследаванне дысідэнтаў, распачатае ў краіне, захісталі мараль грамадства. Калі ты можаш рабаваць, збіваць, здзекавацца суседа, бо ён верыць не так, як ты, то што можа табе перашкодзіць рабіць тое самае ў адносінах да любога іншага чалавека? Імклівае падзенне маралі стала характэрнай рысай пачатку 17 стагоддзя. Усё гэта выклікала крызіс палітычнай сістэмы краіны. Дзеячы рэфармацыі 16 стагоддзя, якія стварылі канстытуцыйны лад Рэчы Паспалітай двух народаў, маглі паўтарыць словы, сказаныя праз 200 гадоў Джеймсам Мэдысанам, адным са стваральнікаў Канстытуцыі ЗША. Мы паставілі будучыню ўсіх нашых палітычных установаў у залежнасць ад здольнасці чалавецтва да самакіравання, ад здольнасці ўсіх разам і кожнага з нас кіраваць самім сабою, стрымліваць сябе, кіруючыся 10 прыказаннямі Божымі. Калі грамадзяне краіны ў значнай сваёй частцы кіраваліся ў жыцці Божым словам, а не сваімі жаданнямі, краіна развівалася і была прыкладам для ўсяго свету. Калі грамадства адышло ад Бібліі, ад Евангелля, краіна пачала скатвацца ў хаос і бязладдзе. У 1573 годзе падчас першых выбараў караля на элекцыйным полі некалькі тыдняў стаяла 50 000 узброенай шляхты, якая сабралася з усёй Рэчы Паспалітай, каб выбраць сабе манарха. І за гэты час не стрэліла ніводная стрэльба, ніводзін шляхціч не біўся на шаблях з другім. У канцы панавання Жыгімонта Вазы не было такога сойму ці павятовага сойміку, калі б асабістыя ці палітычныя пытанні не вырашаліся з ужыццём сілы. Кароль першы даў прыклад беззаконня сваім падданым, адкрыта парушаючы пастановы Варшаўскай канфедэрацыі і падтрымліваючы ўсялякія пераследаванні евангельскіх хрысціянаў. Як знешняя, так і ўнутраная палітыка Рэчы Паспалітай характарызавалася тым, што ідэалогія контррэфармацыі была не толькі па-над мараллю, але па-над здаровым сэнсам. Жыгімонт Ваза, жадаючы пашырыць уладу каталіцкай царквы, распачаў вайну Рэчы Паспалітай са Швецыяй, вайну непатрэбную нікому, апрача Рыму. Палаючы гэтым жа жаданнем, кароль падтрымаў маскоўскую авантуру Ілжы-Дзмітрыя, ідучы насуперак волі сенату і грамадства Рэчы Паспалітай. Бессэнсоўныя войны з суседзямі, рэлігійная нецярпімасць унутры краіны, безадказнасць на дзяржаўным узроўні – вось вынікі каралявання вялікага князя і караля Жыгімонта Вазы, слугі дактрынаў, як называлі яго сучаснікі. Калі ў 1632 годзе Жыгімонт Ваза памёр, увесь сойм, сенат і народ больш занятыя былі змаганнем са сваімі суайчыннікамі, заражанымі герэзіямі, чым бяспекай і цэласнасцю бацькаўшчыны, чым выбарамі новага валадара. Пісаў да папы рымскага канцлер каронны Ежы Асалінскі. Залаты век адышоў у гісторыю. У сярэдзіне 17 стагоддзя выбухнулі бомбы, закладзеныя недальнабачнай палітыкай Жыгімонта Вазы. Украіну ахапіла казацкае паўстанне на чале з Богданом Хмельніцкім. Польскае каралеўства заатакавалі шведы, а Масква кінула свае войскі на вялікае княства. Рэч Паспалітая, не маючы грошаў у дзяржаўным скарбе, магла спадзявацца толькі на мужнасць і пасвячонасць сваіх грамадзянаў. Але панаванне Жыгімонта Вазы, а пасля яго сына Уладзіслава зрабілі тое, што гэтага акурат і не хапала. Падзеі вайны 1654-1667 гадоў былі катастрафічнымі для вялікага княства. Амаль уся краіна была акупаваная маскоўскім войскам, Вільня была захоплена і спалена. Брандербургскі пасол Лазар Кітельман, які ў той час прыехаў да цара Алексея ў Вільню, убачыў жахлівае відовішча. Усе гарады і вёскі былі спаленыя, кучамі ляжалі трупы пабітага мірнага ліцвінскага насельніцтва, таксама жанчын і дзяцей, непахаваныя і загнілыя. Маскоўская агрэсія каштавала Беларусі стратай больш, чым паловы жыхароў. Кожны другі беларус загінуў у гэтай вайне, названай патопам. На месцы гарадоў засталіся толькі попел і чорнае вуголле. Толькі на пачатку 19 стагоддзя колькасць жыхароў Беларусі дасягнула ўзроўню першай паловы 17 стагоддзя. Вайна знішчыла практычна ўсё мяшчанства, знік цэлы пласт рамеснікаў, прадпрымальнікаў, гандляроў. Калі ў Магілёве ў 1645 годзе было каля 2000 рамеснікаў, дык у 1745 годзе іх было толькі 45. Дэмаграфічная катастрофа і эканамічны заняпад краіны суправаджаліся культурным крызісам у грамадстве. Магнаты і шляхты выракаліся свайго грунту, запусцелага краю, адкінутага на стагоддзе назад. Усё цяжэй было гаварыць пра нейкую самастойнасць вялікага княства ў складзе Рэчы Паспалітай.
Всё часцей, гаворачы пра сваё паходжанне, беларуская арыстакратыя ўжывала словы «джэнте літуане», «насіоне полонае». Ліцвін родам польскай нацыі. Урэшце пастанова Сойму 1696 году надала польскай мове статус дзяржаўнай у Вялікім княстве літоўскім. Пачынаючы з паўночнай вайны, Расія адкрыта пачала ўмешвацца ва ўнутраныя справы Рэчы Паспалітай. Гаспадарчы заняпад, грамадзянскі разлад і сваволя шляхты ператварылі некалі магутную дзяржаву ў карчму заезную для сваіх суседзяў. У 1796 годзе 3 каранаваныя разбойнікі Расія, Аўстрыя і Прусія падзялілі паміж сабой Рэч Паспалітую двух народаў. Вялікае княства літоўскае перастала існаваць як дзяржава і было акупаванае расійскай імперыяй. Нацыянальная апатыя, якая ахапіла нашае грамадства ў 18-19 стагоддзях, прывяла да таго, што яно згубіла сваё імя, а разам з ім і гісторыю. З другой паловы 19 стагоддзя жыхароў колішняга Вялікага княства літоўскага сталі называць беларусамі, а назву Літва пачалі адносіць да балцкай жамойці. Блытаніна, якая ўзнікла ў сувязі з гэтым, да сённяшняга дня перашкаджае беларусам адказаць на пытанне, хто мы, і знайсці сваё месца ў гісторыі. Дарожныя знакі гісторыі. 16 стагоддзе рэфармацыі перамяніла гісторыю і сталася крыніцаю прагрэсу і дабраславенства ў жыцці многіх народаў. Увесь свет глядзіць на гэты перыяд як на час, калі былі закладзеныя падваліны сучаснай эканомікі, палітыкі, навукі і культуры. Для нашай краіны гэта таксама выключнае стагоддзе. Большасць найважнейшых для Беларусі падзеяў і з'яваў сабраныя менавіта ў гэты час. У пэўным сэнсе мы нацыя 16 стагоддзя. Прыняўшы ідэі рэфармацыі, звярнуўшыся да Бібліі і асабістых адносінаў з Богам, беларускае грамадства перажыло велізарны ўздым у самых розных сферах свайго жыцця. Пачалі шырока распаўсюджвацца школьніцтва і кнігадрукаванне, юрыдычныя і палітычныя набыткі нашых продкаў нават сёння выклікаюць захапленне. Параўноўваючы развіццё розных краінаў Еўропы 16 стагоддзя, можна сказаць, што Беларусь, Вялікае княства літоўскае, ішла ў тым самым накірунку, што і Англія. Такое самае абмежаванне ўлады манарха, такое самае развіццё мясцовага самакіравання, такое самае прыняццё рэфармацыі вышэйшымі слаямі грамадства, такая самая эканамічная актыўнасць магнатаў і шляхты, у Англіі лордаў і сквайраў. На ўсходзе Еўропы паўставала краіна па сваім культурным, эканамічным і палітычным патэнцыяле, здольная ўплываць на ўвесь кантынент. Чаго вартае хаця б змаганне за рэлігійныя правы гугенотаў у Францыі. Аднак на пачатку 17 стагоддзя гэтыя працэсы раптоўна загамаваліся. Здрада рэфармацыі палітычнай эліты Вялікага княства літоўскага стала прычынаю лявіны праклёнаў, якія абрынуліся на наш народ і наступствы якіх мы адчуваем да сённяшняга дня. Беларусы як нацыя згубілі вельмі важны кансалідуючы ўмацоўваючы чыннік, ідэю, якая абапіраецца на Божае Слова, Біблію, якая вынікае з разумення сябе ніякай выпадковасці ў гэтым свеце, а як часткі спрадвечнага Божага пляну. Войны Вялікага княства з маскоўскай дзяржавай у сярэдзіне 17 стагоддзя практычна пазбавілі нашу краіну гарадскога насельніцтва, найбольш прыхільнага рэфармацыі, і здзесяткавалі шляхту, якая заставалася яшчэ вернай ідэям Лютера і Кальвіна. На 2 стагоддзі евангельскае хрысціянства на Беларусі ператварылася ў маргінальную з'яву і практычна не ўплывала на гісторыю краіны. Здавалася, з рэфармацыяй скончана назаўсёды. Але ў канцы 19-га, пачатку 20-га стагоддзяў у Беларусі пачалі імкліва развівацца баптысты і пяцідзясятнікі, ідэйныя нашчадкі беларускай рэфармацыі залатога веку. Як і іх папярэднікі з 16 стагоддзя, яны мелі вялікі ўдзел у духоўным і маральным адраджэнні нацыі. Не маглі яны пакінуць без увагі і той факт, што беларускі народ, пачынаючы з 16 стагоддзя, быў пазбаўлены слова Божага народнай мове. У 1927 годзе баптысцкі пастар Лукаш Дзекуць Малей выдаў першы пераклад Новага Запавета на сучасную беларускую мову. На працягу ўсяго 20 стагоддзя большасць спробаў выдання беларускіх перакладаў Бібліі так ці інакш былі звязаныя з дзейнасцю евангельскіх хрысціянаў. Камуністычная дыктатура, панаваўшая на Беларусі 70 гадоў, зрабіла ўсё магчымае, каб вынішчыць у нашым народзе памяць пра беларускую рэфармацыю 16 стагоддзя. Зрабіць беларусаў нацыяй без гісторыі, людзьмі, якія не могуць нічога скарыстаць з досведу папярэдніх пакаленняў. Але падман і беспамятства не будуць вечна ўладарыць на нашай беларускай зямлі. Залаты век Беларусі 16 стагоддзя паказвае нам, дзе той добры шлях, па якім варта ісці, каб Беларусь заняла свой пачэсны пасад між народамі.